Здароўкі народ, як заўсёды на сувязі Белгеймінг. Пакуль я працую над мега-аглядам адной мега-крутой гульні, я ледзь не прапусціў рэліз свеженькай Avowed, гульні ад небезвядомай амерыканскай студыі Obsidian, якую многія з нас ведаюць па такім крутым тайтлам як Fallout New Vegas, Outer Worlds, South Park, той што палка ісціны, ці Pillars of Eternity. Дарэчы, менавіта на лоры апошняй і базуецца Avowed. Але не бойся, прысядзь побач са мной, паглядзі мне ў вочы. Ведаць аб тым, што было ў ізаметрычнай РПГ, зусім не абавязкова. Карацей, давайце паглядзім без спойлераў, што ў іх выйшла гэтым разам і ці варта яной увагі. Пагналі! Сюжэт у гульні мае досыць стандартную для фэнтэзі затраўку. На новых землях, а менавіта так называецца востраў, дзе будуць адбывацца дзеянні гульні. Распаўсюджваецца халера, якая пажырае душы жывых істот і падпарадковвае іх. Адзін з галоўных сімптомаў – незвычайныя наросты на целе, падобныя да каралаў. Кароль адпраўляе эмісара, нашага героя, высветліць, што гэта і відавочна спыніць. Мы, у сваю чаргу, не нейкі звычайны проста люд, а той, да каго яшчэ ў дзяцінстве дакрануўся адзін з багоў, то бок абраны богам. Што адметна, абраныя маюць пазнакі ў выглядзе тых жа наростаў, таму яшчэ на этапе стварэння персанажа можна заўважыць наяўнасць гэтай опцыі. Быць абсалютным прыгажуном не выйдзе. Класы тут, дарэчы, больш-менш звычайныя, але называюцца крыху па-свойму. Уплывае гэта на пачатковы набор асноўных здольнасцяў і перад гісторыю, ад чаго залежаць некаторыя варыянты дыялогаў. Трапіўшы падчас плывання на караблі ў буру, а пазней і пад абстрэл, здавалася б саюзнікаў, адбываецца класічны момант. Но далей нас адразу знаёмяць з кампаньёнамі і ворагамі. Кампаньёны тут адпавядаюць стылістыцы Obsidian, у тым сэнсе, што як у, напрыклад, Outer Worlds з'яўляюцца досыць цікавымі персанажамі, кожны са сваёй гісторыяй і характарам. Акрамя таго, яны ўвесь час каментуюць дзеянні героя і астатніх паплечнікаў. У асноўным своечасова і цікава. Жарцікі і забаўныя дыялогі на месцы, як і асабістыя квесты гэтых самых кампаньёнаў, якія ўпісаны ў асноўны сюжэт. Ды і ў цэлым, не гульнявыя персанажы, з якімі мы сутыкаемся, зробленыя добра, як і варыяцыі самога героя. Гульня дазваляе гуляць як добрага персанажа, так і не вельмі, а рашэнні нават у асноўным квесце маюць наступствы. Гуляецца гэта ўсё таксама добра. Гуляем ад першай асобы, перамяшаемся па адносна невялікай мапе, што б не давялося камфортным і нядушным. Замест мінімапкі на экране проста паказваюць накірунак, куды ісці па таму ці іншаму квесту. Гэта спрыяе даследаванню прыхаваных закуткоў на ўзроўні, якія таксама ёсць. Баёўка давялася мне тут таксама больш-менш звычайнай для падобных ралёвак. Пры выкарыстоўванні зброю бліжняга бою гэта адчуваецца як гэткі Souls-like на мінімалках, з блокамі і адскокамі. А ворагі маюць як крыску жыцця, так і стаміну, якую трэба збіваць. Акрамя ножыкаў і мячоў тут ёсць і зброя дальняга бою, лукі, мушкеты ці крэмневыя пісталеты. Стральба адчуваецца нядрэнна. Вядома, зноў жа такі як для РПГ. А вось што дадае цікавасці і варыятыўнасці, дык гэта магія. Па-першае, гэта эфектыўна, па-другое, гэта прыгожа. Магію можна камбінаваць і выкарыстоўваць для вырашэння галаваломак у прасторы. Прычым, адначасова дазваляецца мець два камплекты зброі і мяняць яе падчас бою. І ўвогуле, асноўная фішка тут гэта камбінацыйнасць. Можна ўзяць што заўгодна, у якую заўгодна руку, выкарыстоўваць розныя інструменты і магію ў любой паслядоўнасці і гэтак далей. Абраны раней клас ніяк не абмяжоўвае ў гэтым, што адназначна плюс. Выглядае гульня файна. Перад намі зноў Unreal Engine 5, што ў адрозненні ад большасці гульняў не шкодзіць аптымізацыі. Нават на 4060 пад DLSS 3 ідзе добра. У гульні вельмі яскравая, крыху мульцяшная карцінка. Вельмі лёгка параўнаць гэта з той жа Wildheart. Казаць, што гэта дрэнна нельга, хутчэй справа густу. Стылізацыя выканана добра, колеры стасуюцца, глядзець на гэта прыемна. Дарэчы, а ніякіх багаў я таксама не знайшоў, што нават здзіўляе. Хаця той жа Індыяна таксама да рэліза быў тэхнічна добра падрыхтаваны. Дык што ў выніку? Насамрэч гэта адчуваецца як вельмі утульная і прыгожая РПГ-казка для шырокага кола геймераў, але назваць гэта нічым прынцыпова новым нельга. Гэта літаральна проста добрая гульня. Калі вы, як і я, нічога ад гульні не чакалі, то дакладна атрымаеце асалоду ад гульні. Пры умове, што вам увогуле падабаюцца такія вось ралёўкі. Яна досыць гібкая як у сэнсе геймплея, так і ў сэнсе ўспрымання. Я б яе параўнаў з той жа Outer Worlds. Калі вы знаёмы з ёй, то і
Fallout уявіць будзе нескладана. Сёння не тое, каб шмат падобных якасных сярэдненькіх фэнтэзі-гульняў, а ўлічваючы яе адносна малыя памеры, то гэтая гульня абсалютна дакладна заслугоўвае увагі аматараў жанра. Але, як і заўсёды, пытанне коштаў. А на гэтым у мяне ўсё. Дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа. Як заўсёды, запрашаю дзяліцца ўласнымі меркаваннямі ў каментарах. Ставце падабайкі, падпісвайцеся і чакайце на наступнае відэа, будзе крута. Для заможных грамадзянаў я таксама пакінуў спасылачкі на падтрымку ў апісанні. Усім дзякуй і да сустрэчы!